Уявіце Беларусь 2010 года. На тэлебачанні навіны, серыялы і афіцыйныя праграмы. І раптам з'яўляецца шоу, якое цалкам прысвечана вулічнай культуры. Брэйк-данс, графіці, BMX, скейт, батлы і хіп-хоп. І ўсё гэта стріт-біт. Сапраўдная легенда беларускага тэлебачання. Брейк-данс, рэп, диджеинг, паркур, битбокс, скейтбординг, граффити. Стріт-біт стала адной з нешматлікіх тэлеперадач у Беларусі, якая прафесійна і сістэмна асвятляла стріт-культуру. З 2010 па 2012 год праграма выходзіла на каналах MTV Беларусь і Белмуз-ТВ, а таксама актыўна развівалася ў інтэрнэце. Кожны выпуск гэта дынамічны мікс, рэпартажы з фестываляў, агляды батлаў, інтэрв'ю з ключавымі фігурамі сцэны, найяскравейшыя трукі і навіны стріт-культуры. Праграма мела пастаянныя рубрыкі, сярод якіх Welcome Unity, блок з трукамі і батл-секцыя. Галоўным тварам праекта стаў вядомы бібой Злой мыш з Crew Hunters. Разам з вядучым Кіенем і камандай Media Band яны стваралі кантэнт, якога так не хапала тагачаснай аўдыторыі. Генеральным партнёрам выступаў Вилком, але дух перадачы заставаўся максімальна блізкім да вуліцы, жывым, шчырым і без цэнзуры. Стріт-біт не проста расказвала пра вулічную культуру, яна яе папулярызавала і натхняла цэлае пакаленне. Для тысяч маладых людзей у Мінску, Гродні, Брэсце і іншых гарадах гэта было акно ў вялікі свет хіп-хопу, танцаў і стріт-арту. Да сённяшняга дня шмат выпускаў захавалася на YouTube. Іх дагэтуль глядзяць і ўспамінаюць з цеплынёй. Стріт-біт даказала, што нават у той час на беларускім тэлебачанні мог з'явіцца якасны і сучасны стріт-кантэнт. The L, the M, the N.